Чытанне кнігі прарока Ісаі. Так, кажа Господ, парастак вырасце з корані ясеня, галінка з камля ягонага, і дух Господа спачыне на ім, дух мудрасці і розуму, дух разважнасці і мужнасці, дух веды і набожнасці, дух страху Господнього наповніць яго, і будзе судзіць не паводле вонкага выгляду, і даваць прысуд не паводле чутак. У справядлівасці ён будзе чыніць суд бедным, і пакорным дасць справядлівы прысуд. Палкаю слоў сваіх ён ударыць прыгнятальнікам, дыханнем вуснаў сваіх умярціць нязбожнага. Справядлівасць будзе поясам на сцягнах яго, і праўда пад перазаннем паясніцы яго. Тады вок будзе жыць супольна з ягняткам, а леапард будзе ляжаць побач з казлём. Цяляе будуць разам пасвіцца, новае хлопчанё гняцца будзе, каровы мядзведзіца будуць жыць мір на віхне, малыя разам ляжаць будуць, леў, як і вол, будзе есці салому, немаўля гуляць будзе ля нары гадзюкі, і дзіцятка выложыць руку у змяінавую нару, не будуць чыніць нічога благога, ніякай шкоды на ўсёй гары, маёй святой. Бо земля так будзе поўная прысутнасці Господа, як мора поўная вады, і ў той час станецца корань Ясея будзе знакам для ўсіх народаў, для яго ўсе людзі прыйдуць з малітваю, і слаўным будзе месца ягонага супачынку. Чытанне кнігі прарока Ярэмы. Такі Бог наш, ніхто чужы не ўстаіць супраць яго, ніхто яму не роўны, ён зведаў усе сцежкі.